Беларусь усё мацней прывязваюць да Расіі. Ужо не толькі вайскова, але і эканамічна. Пра што дамовіліся Лукашенка і кіраўнік французскай выведкі. І чаму вакол Беларусі раптам столькі ўвагі. А таксама, ці здолее Арменія стаць першай краінай рэгіёну, якая адносна мірна выходзіць з расійскай арбіты. Я Олег Залевскі, вітаю гаспадарства. На Белсаце падсумаванне самых важных і цікавых падзей адыходзячага тыдня. Калі вам бяспечна, падтрымайце гэтае відэа лайкам, а мы пачынаем. А пачынаем ад гарачай падзеі, звязанай з Беларусю, але ў суседняй Літве. Там сёння завяршаецца візіт канстанцінопольскага патрыярха Варфаламея, аднаго з самых уплывовых праваслаўных лідараў свету. Для беларусаў гэтая падзея асаблівая. Пасля 2020-го ў Вільні з'явілася беларуская праваслаўная парафія канстанцінопольскага патрыярхату. І сёння яе вернікі упершыню сустракаліся з патрыярхам асабіста. Пра то, як праходзіць гэты візіт, гістарычны візіт, распавядзе наша карэспандэнтка ў Вільні Гафіра Жук. Гафіра. Вітаю, Олесь. Канстанцінопольскі патрыярх Варфаламей прыехаў у Вільню з двухдзённым візітам і сустракаўся з мясцовай праваслаўнай супольнасцю. Патрыярх узначаліў боскую літургію ў храме Святой Троіцы, сустрэўся з вернікамі і ўзяў удзел у супольнай трапезе. Служэнне вялося на літоўскай, украінскай, беларускай і царкоўна-славянскай мовах. Беларускі праваслаўны прыход з'явіўся ў Вільні ў 23-м годзе. Гэта стала магчымым пасля таго, як канстанцінопольскі патрыярхат пачаў фармаваць у Літве ўласную царкоўную структуру, асобную ад рускай праваслаўнай царквы. Гэта адбылося на фоне канфлікту паміж маскоўскім патрыярхатам і часткай літоўскіх святароў, якія выступілі супраць вайны ва ўкраіне. У выніку ў Літве з'явілася прастора для праваслаўных супольнасцяў па-за юрысдыкцыяй РПЦ, у тым ліку для беларускага прыходу, створанага святарамі і вернікамі, якія апынуліся на выгнанні. Экзархат уселенскага патрыярхату ў Літве аб'ядноўвае 10 прыходаў, 4 з якіх у Вільні. Мы заўсёды у нашай камунікацыі і з патрыярхам, і з канстантынопольскай патрыархіі падымаем гэтае пытанне беларускіх палітвязняў і ў цэлым сітуацыі ў Беларусі і просім яго падтрымкі, малітваў, міжнароднай падтрымкі. Вось сёння будзе таксама на гэтай сустрэчы Павел Северынец, які будзе прадстаўляць беларускіх палітвязняў. Для многіх беларускіх вернікаў наяўнасць такога прыходу выключна важная. Людзі атрымліваюць магчымасць маліцца і развіваць сваю царкоўную супольнасць незалежна ад Масквы. У літургіі разам з патрыярхам Варфаламеем удзельнічалі беларускія святары Георгій Рой, Александр Кухта, а таксама літовец Віталіус Моцкус, кіраўнік Байсола. Прысутнічалі палітык Павел Северынец, дарадцы Ціханаўскай Дзяніс Кучынскі, экскурсаводка Валерыя Чарнаморцава і іншыя. Былі і беларускія у нацыянальных строях. Нам было вельмі важна быць адметнымі ў гэты дзень і самаідэнтыфікаваць сабе як беларусаў, якія ўшаноўваюць культуру сваёй краіны і клапоцяцца аб тым, каб яна гучала і ў свеце таксама. У любых храмах я адчуваю, што ў любых храмах ёсць штосьці, што канекціць цябе з чымсьці трансцэндэнтным, метафізічным. Хтосьці называе гэта Богам, хтосьці называе гэта какой-то там неведамай энергіяй, я не ведаю, па-рознаму. Але мне падабаецца проста прыйсці, і вот нават мы тут зараз стаім, записываем, тут ідзе трансляцыя звонку, і ёсць такое вот, нядзеля, ранак, штосьці такое вот ёсць хорошае, што гарманізуе цябе ў пэўным сэнсе. Пасля набажэнства дарадцы Ціханаўскай Дзяніс Кучынскі перадаў ліст яго ўсясвятасці ад дэмакратычнай лідаркі. У лісце тая падзякавала патрыярху за беларускую парафію ў Вільні. Патрыярху таксама падарылі слуцкі пояс, адзін з сімвалаў беларускай гісторыі і спадчыны вялікага княства літоўскага. Пояс быў адмыслова вышыты залатымі ніткамі ў Варшаве да гэтай сустрэчы. Студыя.
Так, дзякуй вялікі Глафіра за гэты дэтальны разбор фактычна сённяшняга другога дня візіта канстанцінопольскага патрыярха Варфаламея. Это была Глафіра Жук з Вільні. Што ж, бачым, што цяпер час не толькі геапалітычных зменаў уплыву на у сусветнай мапе, але і геарэлігійных. Што ж, паглядзім, што прынясе новая старонка ў гісторыі праваслаўнага руху ў Беларусі, вось якую мы сведкамі якой мы сёння сталі, зараджэння гэтай новай традыцыі пад крылом канстанцінопольскага патрыярха. Добра, да іншых тэмаў. Мы часта гаворым пра тое, як Беларусь губляе вайсковы, палітычны суверэнітэт, сумесныя з Расіяй вайсковыя дамовы, ядзерная зброя на тэрыторыі Беларусі, супольныя вучэнні. Але гэты тыдзень паказаў яшчэ адзін працэс. Менш заўважны, але не менш важны. Масква ўсё глыбей уключае беларускую эканоміку ў свае сістэмы кантролю. Ад партоў і лагістыкі да падаткаў і лічбавага ўліку тавараў. Ці застаецца ў Менску прастора для самастойнай эканамічнай палітыкі? Гэта наша першая тэма, і Юлія Цельпук разбіралася ў ёй. Еўразійскі эканамічны форум у Астане, Пецярбургскі міжнародны эканамічны форум, перамовы з кіраўніком Расіі і адным з губернатараў. У гэтым шэрагу Лукашэнку наведаў Дмітрий Мазепін, колішні кіраўнік і дасюль акцыянер расійскай кампаніі «Уралхім», часткі «Уралкалію». Богатый человек должен работать на свою родину. Поэтому мы бы хотели, это предложение нашего премьер-министра, подумать о перспективах нашего сотрудничества. Супраца беларуска-расейскага калійнага картэлю распалася са скандалам у 2013 годзе. Беларусь калій абвінавацілі ў гандляванні ўгнаеннямі міма агульнай сістэмы. Менск адказаў арыштам генеральнага дырэктара «Уралкалію» Уладзіслава Баумгертнера. У 2021 годзе меў месца і палітычны эпізод. Пасля допыту Рамана Пратасевіча СМІ падазравалі Дмітрия Мазепіна, хоць і бездоказна, у фінансаванні тэлеграм-каналу «Нехта». Лукашенко прапанаваў Мазепіну супрацу пасля сустрэчы з губернатарам прыморскага краю Расіі, які зноў адклаў абяцанае Лукашэнку будаўніцтва беларускага партовага тэрміналу. Гэта значыць, што лагістыка для беларускага экспарту застанецца дарагой. Ён у поўнай залежнасці ад Расіі, ад расійскіх бандытаў, ад расійскіх чыноўнікаў, таксама ад расійскага канкурэнта «Уралкалій», які таксама зарабляе. Гэта лагістыка, гэта і парты, а гэта такія, ведаеце, як вузкае горлышка бутэлькі. Тут нічога іншага няма, альбо ты праз гэты порт, альбо взагалі нічога не маеш. Бар'еры цяпер і ў дарозе да партоў, ды кожнага расійскага імпарцёра ў прыватнасці. Россия увела так называемый СПОТ. Я боюсь, чтобы не было хуже, но тем не менее с президентом Путиным в Астане мы договорились, что мы предпримем все, чтобы здесь не было никаких проволочек и бюрократии лишней. И самое главное, чтобы исчезли всякие очереди, их не было на границе. Расійская падатковая і мытнікі правяраюць, што і ў якіх аб'ёмах завозіць найбліжэйшы саюзнік, ды іншыя краіны ЕАЭС. Расійскі пакупнік цяпер мусіць папярэджваць падатковую пра намер набыць беларускі тавар. Мае загадзя аплаціць падатак на дададзеную вартасць і акцызы. Толькі тады беларускі кіроўца атрымае QR-код на праезд з таварамі праз расійскую мяжу. Безусловно, не всем это может нравиться, потому что деньги отвлекаются, товар еще не поступил, возникают проблемы для тех же белорусов, компаний белорусских по поставкам, потому что просто отказываются, да, то есть от такой схемы. Лукашенко здолеў адкласці самае балючае правіла – папярэднюю аплату падаткаў. QR-коды і дадатковыя правяранні на расійскай мяжы засталіся. Масква таксама аднабакова укараняе сістэму Гослог. Гэта адзіная лічбавая платформа ў ліку грузаперавозак. То бок лагістычныя кампаніі мусяць рэгістравацца ў расійскай інфармацыйнай сістэме. Беларускія грузы рэгулярна сутыкаюцца і з абмежаваннямі расійскай чыгункі. То на колькасць вагонаў, то на рэгулярнасць маршрутаў. Гэта вялікі цифравы канцлагер. Ведаеце, памятаеце, Орвел пісаў пра вялікага брата. Мы думалі, нейкі будзе так дыктатар, вусаты, такі стрэльбамі, з гарматамі. А на самой справе гэта вось тое, што сёння дазваляе штучны інтэлект разам з рознымі сучаснымі тэхналогіямі ў руках дыктатараў, гэта зрабіць татальны
контроль над всім, над споживаннем, над грошима. А коли ти маєш контроль над всеми грошима, торговыми и іншими потоками, по сутности ты контролируешь все. Лукашенко прасіў у рассіі саступак з трыбуны Еўразійскага эканамічнага саюзу. Наракаў на непрывабнасць ЕАЭС і парушэнне прынцыпу свабоднага гандлю таварамі. Каждый закрылся так, что даже мышь не проскочит. Ставки утилизационных сборов скоро превысят стоимость самих машин. Я говорю про наш союз. Зачем мы это делаем? О каком союзе можно говорить? Ведаў, з кім гуляе. У 2019 годзе Расія шантажавала яго цэнамі на энерганосьбіты ўзамен за падпісанне саюзных дамоваў. Что же это за союз, когда мы каждый год теряем и условия ухудшаются? Это ненормально. Але тады Лукашенко яшчэ мог пагражаць Маскве зрывам інтэграцыйных дамоваў, фліртуючы з Захадам і гуляючы ў лібералізацыю з грамадствам. Але не ў 2026, калі Менск у татальнай эканамічнай залежнасці ад Масквы. У гэтай сітуацыі Лукашенко, безумоўна, ёсць ён учапіўся за амерыканцаў, за таго ж Трампа і яго пасланнікаў для таго, каб разблякаваць Клайпеду і менавіта вярнуць усё, як кажуць, узад. І таму ён вось і палітычных вязняў выпусціў, там і кажа, што трэба размаўляць. І я думаю, запрапанаваў амерыканцам нейкія схему праз экспарту калію і, можа, некую ўласнасць у калійных кампаніях. Літва, прынамсі, пакуль не плануе вяртаць беларускага транзіту ў Клайпеду. Таму Беларусь застаецца прывязанай да расійскіх партоў і рынку агулам, дзе замест чаканых Лукашэнкам новых магчымасцяў атрымлівае новыя абмежаванні. Юлія Цельпук, Белсат. Беларусь усё глыбей трапляе ў эканамічную залежнасць ад Расіі, але разам з гэтым мы бачым і іншы працэс – спробы Менску наладзіць кантакты з Захадам. Прычым, усё часцей гэтыя кантакты адбываюцца не публічна. Таямнічы візіт у Беларусь на гэтым тыдні кіраўніка французскай выведкі Нікаля Лернера стаў працягам тэлефоннай размовы Эммануэля Макрона з Лукашэнкам 2 тыдні таму. Характэрна, што цяпер Менск вядзе дыялог з Захадам пераважна не публічна і па лініі спецслужбаў. Таемнічы візіт Нікола Мельнера мы ўжо абмеркавалі, але не толькі гэта было на гэтым тыдні. Зараз секундку, выбачайце, зараз... вось яно тут, выбачайце, так. Так, на гэтым тыдні і Украіна зноў прыгадала нашу краіну у сваім адкрытым лісце да Пуціна. Уладзімір Зеленскі сцвярджае: вы хочаце уцягнуць яшчэ большую вайну Беларусі. Цяпер мы вымушаны рыхтавацца яшчэ і да гэтага. Канец цытаты. Варта аддаць належнае Менску, прынамсі вонкава, пакуль не відаць прыкметаў таго, што Беларусь рыхтуецца непасрэдна уступаць у вайну. Але, як аказалася, і дэмакратычныя сілы Беларусі, дакладней Святлана Ціханаўская, застаюцца асобным фактарам міжнароднай палітыкі. Пасля гістарычнага візіту ў Кіеў на гэтым тыдні каманда кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету была заўважаная ўжо на Даунінг-стрыт у Лондоне. Там Святлана Ціханаўская сустрэлася з прэм'ер-міністрам Вялікай Кірам Стармерам. Бакі абмеркавалі падтрымку беларускіх дэмакратычных сілаў, рэгіянальную бяспеку і будучыню Беларусі пасля заканчэння вайны. Візіт адбыўся напярэдадні сустрэчы ў Лондоне кіраўнікоў Вялікай, Францыі і Нямецчыны. Тэма сустрэчы – падрыхтоўка Еўропы да магчымых перамоваў з Расіяй па завяршэнню канфлікту ва ўкраіне. Ці азначае гэта, што беларускае пытанне зноў вяртаецца ў вялікую палітыку? Чаму столькі ўвагі да Беларусі раптам стала? Ну і хто сёння мае большы ўплыў на яе будучыню? Афіцыйны Менск, дэмакратычныя сілы ці суседзі Беларусі? Абмяркуем гэта са старэйшым галоўным дарадцам Святланай Ціханаўскім Франыкам Вячоркам. Вітаю вас. Добрый вечар, вітаю. Франак, пачнем ад таго, што гэтая актыўнасць вакол Беларусі ўзрасла, і ўзрасла, азначаюць гэта эксперты, і мы, журналісты, суб'ектнасць Святланы Ціханаўскай, высокія гістарычныя сустрэчы ў Кіеве і цяпер у Лондоне. На якім этапе мы цяпер знаходзімся гісторыі ў нашым рэгіёне, і чаму такая вялікая менавіта цяпер цікавасць да Беларусі? Гэта нешта часовае, ці мы бачым некую стратэгічную гульню? Ну, мы цяпер частка вялікага палітычнага працэсу. Цяпер вырашаецца, у прынцыпе, лёс рэгіёну. Ці будзе Беларусь, Малдова, Украіна, Паўднёвы Каўказ пад уплывам Расіі, ці атрымаюць незалежнасць. Выбары ў Арменіі сёння пакажуць, у прынцыпе, якія настроі на Каўказе.
Я думаю, што для Беларусі цяпер можа адкрыцца шанец, але ёсць вялікая рызыка яшчэ большае паглынання Расіі. І таму трэба карыстацца гэтай увагай, трэба даносіць нашыя месседжы, тлумачыць, што з Лукашэнкам незалежнасці мы не зберажэм, бо Лукашенко — это пагроза беларускай незалежнасці. Украіна разумее гэтыя пагрозы, якія сыходзяць ад рэжыму Лукашэнкі, і пастаянна кожны тыдзень абазначаюць пра тое, што яны не хацелі б мець 1000 кіламетраў супольнай мяжы з вар'ятам, які пагражае ядзернымі боегалоўкамі. І нашая здача гэта выразна раздзяліць у свядомасці заходніх палітыкаў беларускі народ і лукашэнкаўскі рэжым. Таму што раней, калі нас у адзін кошык складалі, вось Лукашенко, значыць, усе беларусы хочуць быць часткай Расіі, значыць, вы ўсе пагроза. Цяпер, здаецца, гэтае стаўленне памянялася. І Святлану Ціхановскую прымаюць менавіта як прадстаўніцу беларускага грамадства, якое не хоча быць часткай Расіі. І гэтыя сімвалы ёсць у кожнай краіне. Не расійскія сімвалы. У Малдове гэта Майя Санду, у Арменіі Пашынян, ва ўкраіне Зеленскі, у Беларусі Ціхановская. І таму Ціхановскую бачаць менавіта як правадніком, спікерам ад імя тых беларусаў, якія хочуць Беларусь бачыць еўрапейскай і незалежнай. Ну, варта прызнаць, што вось прынамсі вы змяшчаецца ў адзін кошык, да, праблематыку Арменіі, Малдовы і Беларусі, но але ў Беларусі трошкі іншы кейс, тая ж самая нават сімвал, так, вось тых беларусаў, якія хочуць пераменаў, і Святлана Ціхановская, ну, не знаходзіцца ў Беларусі, на выгнанні і гэтак далей. І мы таксама бачым, што Злучаныя Штаты ўжо не так актыўна ўдзельнічаюць у перамоўным працэсе і паралельна падключаецца Еўропа. Ці гэта не значыць, што Еўропа фактычна ідзе на перамовы з Расіяй, ці збіраецца ісці на перамовы з Расіяй, вось улічваючы вось гэты кошык, да, гэтых краінаў, як задача, каб я ціснуць ад Расіі ў выніку гэтых перамоваў, ці як? Просто на чым палягае гэтая гульня, пра якую вы кажаце, што вось цяпер пачалася вялікая палітычная гульня за наш рэгіён? На гэтым яна палягае? Да, мінская гульня, нават барацьба. Ідзе, каб адцягнуць краіны нашага рэгіёну з уплыву Расіі. І ў нас, у Беларусі, самая складаная сітуацыя, таму што ў Арменіі, напрыклад, урад і народ ідуць разам. Ва ўкраіне Зеленскі, украінская армія і грамадства украінскае ваююць супраць расійскай пагрозы. Тое самае ў Малдове, перамаглі на выбарах праеўрапейскія сілы. А ў нас урад лукашэнкаўскі, ён змагаецца супраць незалежнасці, і народ з рухам у выгнанні са Святланай Ціхановскай спрабуюць гэтую незалежнасць адбіць. Але ўзровень таго, як прымаюць Ціхановскую, ён адпавядае ўзроўню дзяржаўнага лідара. Такім чынам Еўропа як бы сігналізуе: мы разумеем, што у вас няма дзяржавы, у вас няма афіцыйнага статусу, у вас абмежаваны ўплыў на сітуацыю ў Беларусі, але мы ўсё роўна прымаем вас на ўзроўні як прэзідэнт дзяржавы, таму што мы верым, што Беларусь стане незалежнай еўрапейскай краінай. І таму за апошні месяц толькі это прэм'ер Стармер, это прэм'ер Нідерландаў, это прэзідэнт Зеленскі, это адкрыты інфапоінт у Рады Еўропы ў Вільні, перад тым Мелоні, Санчес, прэм'ер Гішпаніі. Яны пасылаюць месседж беларусам, што мы змагаемся ў тым ліку і за вас. Чаму гэта адбываецца цяпер? Таму што выйшаў вельмі важны дакумент 2 тыдні таму назад у распрацаванай службай знешніх дзеянняў Каі Калас пра тое, што умовы і патрабаванні еўрапейскага звязу да мірнага пагаднення з Расіяй. І ў адрозненне ад амерыканска-украінска-расійскіх перамоваў там ёсць вельмі важная розніца. Там уключаны таксама патрабаванне вывесці войскі з Беларусі, з Малдовы, з Грузіі. І гэты дакумент, ён зараз абмяркоўваўся кулуарна. Я думаю, што ён стане такой policy paper, тое, што Беларусь таксама частка гэтых перамоваў цяпер. І для Еўропы, напрыклад, інтарэс, каб не толькі расейцы спынілі лінію фронту на тэрыторыі Украіны, але таксама, каб вось гэтая тэрыторыя Беларусі, гэтая мяжа на ўсходзе Літвы, Латвіі і Польшчы, каб яна была бяспечная і без расійскай ваеннай прысутнасці. І мы тут, як бы, нашы інтарэсы еўрапейскага звязу, яны супадаюць. Так, цікава пытанне, ці супадаюць у гэтым пытанні як бы інтарэсы фактычнага кіраўніка Беларусі. Сёння з кім ўсё роўна давядзецца весці перамовы нават па вывадзе гэтых войскаў, ну, ці якія-кольвек, як цяпер, напрыклад, вядзе Францыя з Александром Лукашенко. Мы ведаем, 2 тыдні таму быў званок Макрона, і на гэтым тыдні быў гэты таямнічы візіт кіраўніка выведкі Францыі ў Менск. Ваш калега Дзеніс Кучынскі казаў, што вы ведалі загадзя пра званок Макрона Александру Лукашенку. То, можа, ведаеце таксама, што якія планы ў Францыі? Ці такім чынам Францыя фактычна адкрывае асобны канал, трэк
як цяпер можна казаць, камунікацыі з Менскам, як это раней зрабіў Вашынгтон? Ну, лінія камунікацыі з Менскам заставалася заўжды. З Менскам сустракаюцца дэлегацыі еўрапейскіх краінаў, кожны год прыязджаюць на ўзроўні дырэктароў ці асобных аддзелаў Міністэрства замежных справаў па лініі спецслужб і Польшчы, калі па пачобуту яны займаліся яго вызваленнем, таксама сустракаліся і фізічна, і не толькі. То бок гэтая камунікацыя не перарывалася. І калі нехта кажа, што вот няма дыялогу, Еўропа не размаўляла, это неправда. Усе 6 гадоў быў дыялог. Праблема была з боку Менска, што Менск не хацеў вызваляць, не хацеў гаварыць пра палітвязняў, не хацеў спыняць рэпрэсіі. Але зараз у Менска сапраўды складаная сітуацыя, таму што прыбыткі змяншаюцца, вось гэты бум пасля пачатку паўнамаштабнай вайны, эканамічны бум, ён прасеў, эканоміка ў стагнацыі, цяпер ён чапляецца за кожную саломінку, яшчэ і Расія перашкоды робіць экскаліем, так і транзітам угнаенняў ці іншых тавараў. І ён зараз хапаецца за кожную саломінку, каб зменшыць на сабе санкцыйны ціск і гатовы нават вызваляць палітвязняў. І вот у такія моманты слабасці Лукашэнкі не трэба змякчаць, а трэба, наадварот, патрабаваць больш, трэба аказваць яшчэ большы ціск. І я думаю, тут якраз еўрапейская роля гэты ціск аказваць. А амерыканцы, якія ўжо ўступілі ў трэк перамоваў, выстаўляць і класці на стол патрабаванні. Зараз да амерыканцаў яшчэ дойдзем, але давайте, можа, з французамі разберемся. Дык у выніку Лернай прыязджаў навошта ў Менск? Тушыць канкрэтны нейкі пажар, напрыклад, тое, што там некая інфармацыю валодае украінская выведка, пра якую шмат гаворак, але ніхто не ведае пакуль што публічна, на чым эта інфармацыя палягае. То бок тушыць пажар, ці гэта ўжо больш пра месца Беларусі вось у пасляваеннай архітэктуры? Ну, па-першае, ніякай афіцыйнай інфармацыі пацвярджэння пра яго прыезд так і не было, і хутчэй усё не будзе, і невядома, ці ўвогуле ён прыязджаў, якім чынам адбываецца камунікацыя. Тое, што кантакты ёсць і спецслужбы трымаюць сувязь, гэта факт. Просто невядома пра это. І ўсё. Пра Макрона вядома было, то я... Да, невядома, але няма пацвярджэння, і, магчыма, яго і не будзе ніколі. Таму абмяркоўваць дзеля чаго тут не мае сэнсу. Але ў Макрона быў вельмі ясны мэсэдж, які быў перададзены потым журналістам, гэта не дапусціць паўторнай эскаляцыі з тэрыторыі Беларусі. Справа ў тым, што украінцам трапіліся пляны Расіі на 27-28 год эскаляцыі ваеннай сітуацыі з выкарыстаннем беларускай тэрыторыі. Украінцы разумеюць, што калі будзе паўторны напад, ён можа быць з выкарыстаннем беларускіх перадатчыкаў, беларускіх пускавых установак, расійскай вайсковай тэхнікі на тэрыторыі Беларусі ці нават з выкарыстаннем арміі. І таму украінцы паднялі шум, хвалю. І вось это вынік этой хвалі. І гэта вынік этой хвалі, таму што цяпер усе разумеюць, што Пуцін не збіраецца заканчваць вайну. Пуцін не збіраецца, нават у выпадку перамір'я, хутчэй усё яно будзе часовае. І зноў жа, каб калі будзе нейкае перамір'е, будзе спыненне вагні, каб яно было доўгатэрміновае, вельмі важна абрубіць гэтыя канцы. Не пакінуць Пуціну інструменту для паўторнай эскалацыі. Тым больш, наступнай ахвярай расійскай агрэсіі можа быць не Украіна, это могуць быць і краіны Еўразвязу. І таму Макрон, у тым ліку, званіў Лукашэнку. З іншага боку, гэта і дае карты таму ж самому Лукашэнку. Цяпер ён можа фактычна прадаваць вось гэты тавар, умоўнае паветра, што добра, я не ўступлю вайну, але вы там, хоць яго, можа, пра гэта і ніхто не просіць. Можа быць. Гэтаксама і з ядзернай зброяй, гэтаксама і з грэшнікамі. Так? Ён можа казаць, ну окей, я не буду ваяваць. Але выглядае, што сітуацыя так далёка ўжо зайшла, і ён мае настолькі мізэрную суб'ектнасць, і на рашэнне фактычна не ўплывае, проста атрымлівае інструкцыі з Крамля, то я думаю, што калі будзе інструкцыя з Крамля запусціць, прыняць, паставіць войскі, у Лукашэнкі проста не будуць пытацца. Вось хацеў бы, трошкі пра перспектыву Лукашэнкі ў гэтай гісторыі. На ваш погляд, ён сапраўды спрабуе атрымаць больш самастойнасці ад Масквы, ці уласна проста робіць тое, што можа рабіць у гэтай сітуацыі, каб прынамсі павысіць уласны кошт у вачах свайго атачэння, што ён тут нібыта рашала? Ну, тое, што ён хоча больш самастойнасці, больш уплыву, это факт, это відавочна, любы дыктатар гэта хоча. Пытанне, што ён на павадку, даўжыня павадка рэгулюецца не ім, і ён можа быць на метр даўжэйшы, на метр карацейшы, але ён усё роўна на павадку. І таму пра спецслужбы вядуцца перамовы? Пра спецслужбы, таму што это звычайная практыка. Асабліва ў выпадку з дыктатарскімі рэжымамі ў ваеннай сітуацыі праводзяць перамовы, якія могуць адкрыць дарогу для нейкіх палітычных перамоваў. Але пакуль няма ніякіх сігналаў аб гатоўнасці Менску мяняць сваю палітыку. Менск, Лукашэнка выдатна ведае, што яму трэба зрабіць для паляпшэння адносінаў. Дастаткова вызваліць усіх палітвязняў, спыніць рэпрэсіі, не рабіць дэманстратыўных правакацыяў на мяжы з дронамі, з ядзернымі вучэннямі, з арешнікамі. І адразу стаўленне да яго памяняецца. Ён гэта не робіць, наадварот, ён нагнятае. Нават там,
дзе Пуцін, хутчэй за ўсё, на яго і не цісне. Так, мы гэта таксама тое, што можна рабіць Менску для паляпшэння сітуацыі, мы паўтараем ці не штодня у гэтай студыі. Яшчэ па амерыканскаму дыялогу прытармазіў, забуксаваў, на паўзу пастаўлены розныя інтэрпрэтацыі гэтага працэса. Джона Кола даўненька ўжо ў Менску не бывала. На жаль, палітвязні працягваюць знаходзіцца за кратамі. Ці вядома у гэтым трэку, у чым заключаецца вузел, які немагчыма развязаць, каб працэс пайшоў далей? Мы ж бачым, што ўжо адна за другой міжнародныя еўрапейскія федэрацыі спартыўныя адмяняюць бан для беларускіх спартоўцаў пад дзяржаўным сцягам. Адпаведна, мы можам зрабіць выснову, што частку здзелкі ЗША нейкім чынам але выконвае. Там з ізаляцыі беларускі спорт выходзіць. У чым заключаецца загвоздка, чаму затармазіўся дыялог? Я асабіста не думаю, што спартовыя мерапрыемствы звязаныя з амерыканскімі перамовамі нейкім чынам гэта выводзіцца, таму што тэма сыходзіць, няма гарачай фазы вайны у вачах міжнароднай супольнасці. Ну і алімпійскі камітэт, ён мае сваю логіку ў тым, каб дапускаць больш. Бачыце, а цяпер, значыць, што не задараецца добрага для Беларусі, ўжо все лічаць, што это вот Амерыка і Трамп. Так, але, напрыклад, амерыканцы настроеныя рашуча. Апошняе вызваленне это быў пачобут і абмен. Яно было трошкі іншае, чым папярэдняе вызваленне ў студзені, калі, ну і папярэднія месяцы, калі вызвалялі вялікую групу людзей, бальшыня засталася ў Беларусі, частку вывезлі, але я спадзяюся, што яно працягнецца. І Колу званіў Ціханаўскай, запэўніў, што ўсё ідзе. Гэта вось цяпер? Ну, вось месяц таму назад, што нічога, ну, пару тыдняў, яно не спынілася. Ёсць пэўныя складанасці ў гэтых перамовах. Перамовы з Лукашэнкам гэта вельмі складана. Зразумела, што Лукашенко пастаянна мяняе правілы гульні, мяняе ўмовы. Натуральна, у Лукашэнка з'яўляецца адчуванне, што ён можа паламаць Еўропу. У яго спадзяванне, што ён праз Амерыку зможа зламаць цэласную пазіцыю Еўропы. І мне здаецца, што калі Еўропа пачне здаваць і пачне гэты трэк, яно аслабіць амерыканскія пазіцыі. Чаму Лукашенко ўсё аддае Трампу? Таму што ён разумее, што ад Еўропы нічога не атрымае. Ну, ці гэта будзе інакш і цяжэй. Так. І ці інакш цяжэй. І цяпер, магчыма, ёсць у Лукашэнкі спадзяванне, што калі Еўропа дрогне, калі зараз пачне развальвацца еўрапейскі фронт, то яму ўжо амерыканцы будуць непатрэбныя. Але тут важна вось гэты амерыканскі трэк падтрымліваць. Мы падтрымліваем, мы камунікуем, і мы спадзяемся, што ў гэтым годзе будзе больш вызвалення, а ідэальна, каб усе выйшлі на волю. Хацелася падзяляць ваш аптымізм. Зеленскі напісаў ліст Пуціну. Ці Святлана Ціханаўская лічыць, час можа ўжо пісаць ліст Александру Лукашэнку, ці прынамсі, калі не цяпер, то ёсць магчымасць такой сустрэчы і камунікацыі. Вы бачыце, калі быў бы ліст, то што б вы напісалі? Ну, у Зеленска ліст не толькі Пуціну. Зеленска ліст і заходнім дзяржавам, і украінскаму народу. І гэта ліст пазіцыі смелага, таму што у Зеленска ёсць поспехі на ваенным фронце, яны б'юць у глыб расійскай тэрыторыі. Няма ўжо адчування, што Расія перамагае. Наадварот, яны, украінцы, знішчаюць расійскія вайсковыя аб'екты, якія раней былі недаступныя. Украінцы гавораць мовай сілы з Лукашэнкам і кажуць, вось толькі рыпнеш, што будуць наступствы. І Лукашенка у адрозненне там ад сітуацыі 22-го года не можа нічога сказаць у адказ. Таму гэты ліст ясна, што ён не быў разлічаны на адказ. Пуцін адразу абверг любыя магчымасці для такой сустрэчы, але задача была ў першую чаргу паслаць месседж, яна яго дасягнула. Магчыма, і ў нас будзе моцная апазіцыя, калі мы зможам такімі лістамі звяртацца да рэжыму ці да номенклатуры, але нам трэба, каб адбыўся пералом вось геапалітычны, каб у нас тае вакно магчымасцяў адкрылася. Так, ну, але і ў саміх дэмакратычных сілах тыдзень выдаўся няпростым, так, ну, няма ў нас пакуль што такіх прыкладаў поспеху, як ва Ўкраіны. Новая гісторыя вакол бяспекі і магчымай правакацыі спецслужбаў закранула экспертку офіса Святланы Ціханаўскай, паліталагіню Аліну Харысаву. У эфіры дзяржаўнага тэлебачання паказалі пра яе матэрыял. Паводле версіі прапагандыстаў, яна падтрымлівала кантакт з супрацоўнікам КДБ, думаючы, што мае справу з прадстаўніком службы бяспекі Ўкраіны. Сама Харысава пацвердзіла факт такой камунікацыі, але сцвярджае, што хутка западозрыла правакацыю і не перадавала непублічнай інфармацыі. Пры гэтым узнікла яшчэ адна спрэчка. У офісе Святланы Ціханаўскай заявілі, што не ведалі пра гэтыя кантакты, а самая Харысава цяпер сцвярджае, што некалькі разоў паведамляла пра іх калегам. Праверка працягваецца. Франак, і было б дзіўна, каб у гэтай студыі мы ў вас не запыталіся, якія вынікі папярэднія гэтай праверкі, так, бо цяпер ужо не толькі пра дзеянні, магчыма, Аліны Харысавай гаворка вядзецца, так, вось гэтая супярэчнасць яе словам. Ці ёсць ужо нейкія папярэднія вынікі? І ці разумееце вы сёння, дзе менавіта вось адбыўся гэты збой? Гэта, ну, чалавечы фактар ці нейкія сістэмныя?
Ну, праверка зараз адбываецца, толькі заўтра будуць стрыманыя жорсткія там матэрыялы і інфармацыя, якая там знаходзілася і была перададзеная ці не была перададзеная. Ну, пакуль што няма такога адчування, што нешта драматычнае было перададзена, хутчэй за ўсё гэта толькі перапіска, якую ўжо паказалі па тэлебачанні, і асабістыя там нейкія ацэнкі, тым больш вялікая частка матэрыялаў была сфабрыкаваная, відавочна, і ўжо першыя праверкі паказалі, гэта і аўдыё сфабрыкаванае, і тэксты сфабрыкаваныя. Рэжыму трэба было дабавіць колераў і смаку ва ўсю гэтую гісторыю. Безумоўна, тут чалавечы фактар, безумоўна, яны шукаюць слабыя месцы, якія ёсць у людзей, слабыя сітуацыі, калі яны ў цяжкім псіхалагічным стане, і яны пішуць лісты. Пішуць запыты на супрацоўніцтва, прапануюць бяспечнае вяртанне, шантажуюць блізкімі, затрымліваюць бацькоў, звоняць з тэлефону родных розным. Это не толькі ў офісе, журналістам, медыям, грамадскім арганізацыям. Апошні год это адбылося масава. І мы праводзілі інструктаж сярод усіх нашых калег і тых, хто працуе ў штаце, ці тых, хто там пазаштатна валанцёрамі, як Аліна, каб яны не адказвалі. Ні ў якім разе не адказвалі на паведамленні, але бачыце, што чалавечы фактар, ён ўсё роўна дае збой. Ну, я бачу тут две крайнія рэакцыі ў нашым беларускім грамадстве. Адны кажуць так, як звычайна, здрада, все прапала, дэмакратычныя сілы нічому не навучыліся, была Мельнікава, Котаў, вось цяпер чарговая ахвяра. Іншае, што гэта натуральныя страты, так, ну, ідзе, ну, такая, ну, можа, не у літаральным сэнсе вайна, але прынамсі інфармацыйная, так, жорсткія, вельмі палітычныя, і супрацьстаіць цэлая дзяржава і спецслужбы. І калі так паглядзець, колькі агулам, вы кажаце, што это пазаштатнае, колькі агулам далучана да дэмакратычных сілаў, да дэмакратычнага руху на ўзроўні штатных, пазаштатных проста валанцёраў, так, это ж неверагодная колькасць людзей, маем не так шмат кейсаў. Але дакладна урокі з гэтай гісторыі мы маем вынесці не толькі грамадства, але і дэмакратычныя сілы. Які урок для вас? Дбаць пра бяспеку, інфармацыйную гігіену, не расслабляцца, нават калі ты за мяжой. Многія людзі, якія жывуць за мяжой, яны не адчуваюць рэпрэсіўнага апарату, не адчуваюць, што КДБ працуе, а супраць нас вялізная сістэма. Это 1000 людзей кожны дзень працуюць і шукаюць нашыя слабыя месцы. Таму трэба рабіць высновы, прызнаваць памылкі, дзе яны былі, трэніраваць людзей. Многія людзі, якія далучаюцца да руху, яны не былі. Вось, напрыклад, тая самая Аліна, так? Ну, яна ж не была раней у дэмакратычным руху, там актыўна ангажаваная там, да 20-го года ўвогуле. І трэба кожны месяц, кожны год праводзіць трэнінгі нанова. Ніколі не бывае гэта залішне. Інвеставаць у бяспеку, лічбавую бяспеку таксама. Ну і трымаць таксама дух, не даваць, таму што мэта гэтых аперацый не толькі інфармацыю здабыць, таму што ніякай інфармацыі там яны у выпадку з спадарняй Харасавай не атрымалі, хутчэй за ўсё. Але гэта пасеяць недавер. Іх не значыць, каб не было, каб мы не давяралі адно аднаму і ўсе ўсіх падазравалі. Вось і Аліна сцвярджае, што яна паведамляла пра гэтыя кантакты, проста што не было адэкватнага фідбэка, як яна кажа, з боку вас, менеджмента, не ведаю, офіса. Была інструкцыя вельмі чоткая, дадзеная ўсім, у тым ліку ёй, не адказваць і не ўступаць у перапіску. Зразумела. Дзякуй вялікі за размову. Франак Вячорк, галоўны дарадца Святланы Ціханаўскай, быў у нас у гасцях. Ну і абмяркоўвалі мы як геапалітычную актыўнасць і цікавасць да Беларусі, так і ўнутраныя працэсы ў дэмакратычных сілаў. Ну, мы крочым далей. КДБ палюе на сваіх апанентаў за мяжой. Але Беларусь апошнія гады сама збірае вельмі спецыфічную калекцыю палітычных уцекачоў з захаду. Амерыканец, які штурмаваў Капітолій, польскі вайсковец, дезерцір, суддзя, якога на радзімы падазраюць у шпіянажы. У дзяржаўных медыях іх паказваюць як людзей, якія выбралі Беларусь замест Еўропы і ЗША. Але ці сапраўды гэта гісторыя пра выбар Беларусі? І чым заканчваюцца такія ўцёкі, ведае Руслан Ігнатовіч. Гісторыя амерыканца Эвана Ньюмана бліскуча ілюструе сапраўднае стаўленне такіх перабежчыкаў да беларускай рэчаіснасці. У 2021 годзе ён нелегальна перайшоў беларускую мяжу з боку Украіны. Ньюман ратаваўся ад FBI. На радзіме яго падазравалі паводле 14 крымінальных эпізодаў, у тым ліку за ўдзел у штурме Капітолію і напад на паліцыянтаў. Лукашэнкаўскае тэлебачанне адразу зрабіла з яго зорку. Ньюман атрымаў палітычны прытулак, а сеў берасці ад
адкрыў рэстаранчык амерыканскай кухні Роуд 66 і нахваляў на камеры чыстыя вуліцы і дакладную працу транспарту. Аднак паказальная любоў да Беларусі імгненна выпаралася, як толькі змянілася сітуацыя на радзіме. У пачатку 2025 года новы прэзідэнт ЗША Дональд Трамп памілаваў удзельнікаў штурму Капітолію. Атрымаўшы гарантыі бяспекі, Ньюман ціха згарнуў свой берасцейскі бізнес, кінуў працу выкладчыка англійскай і з'ехаў назад у ЗША. Гэты свежы кейс сведчыць. Беларуская стабільнасць аказалася патрэбна ўцекачу роўна да таго моманту, пакуль не знікла пагроза амерыканскай турмы. Гісторыя амерыканца – гэта гісторыя з хэпі-эндам для самого перабежчыка, але далёка не ўсім так шанцуе. Што бывае з тымі, каму шлях дадому закрыты? Лёс польскага дэзерціра Эміля Чэчкі, які ўцёк у Беларусь падчас міграцыйнага крызісу 2021 года, скончыўся фатальна. Распавёўшы на камеру фантастычныя гісторыі пра цытата масавыя расстрэлы мігрантаў, Чэчка неўзабаве перастаў быць патрэбным. На радзіме высветлілася, што ён уцякаў ад крымінальнай справы за здзекі з уласнай маці. А вясной наступнага года яго знайшлі павешаным у менскай здымнай кватэры. Вынікаў расследавання ягонай смерці улады так ніколі і не апублікавалі. Ёсць і тыя, каго дзяржаўная прапаганда выкарыстоўвае і дагэтуль, напрыклад, былога польскага суддзю Томаша Шмыта, які збег у Менск у траўні 2024 года. На радзіме ён быў замяшаны ў палітычным хейтарскім скандале, а пасля змены ўлады ў Польшы стаў фігурантам справы аб шпіянажы на карысць КДБ і ФСБ. Сёння Шмыт адпрацоўвае свой прытулак, працуе аглядальнікам у дзяржаўных медыях і рэгулярна з'яўляецца на тэлебачанні ў ролі эксперта. На радзіме яму пагражае пажыццёвае зняволенне. Апошнія 2 гады Беларусь усё часцей робіцца прытулкам для прарасійскіх палітыкаў і актывістаў з краінаў Балтыі. Латвійскія дзеячы, былы дэпутат Алексей Рослікаў і Юрый Алексеев, які на радзіме быў асуджаны за захоўванне боепрыпасаў, цяпер у Менску працягваюць працу на прапагандысцкім фронце расійскіх наратываў. Яшчэ больш камічна выглядае сітуацыя з літоўскім радыкалам Антанасам Кандротасам з мянушку Целафанас. На радзіме яму пагражае да 9 гадоў за фінансавыя махінацыі і арганізацыю беспарадкаў. Збегшы сёлета ў Менск, ён паабяцаў хутка вярнуцца і хваліў рэжым. Але калі прыйшоў час суда ў Вільні, Кандротас раптоўна апынуўся ў менскай рэанімацыі падазрэннем на інфаркт, што ў Літве адназначна расцанілі як спробу схавацца ад правасуддзя. Калі паглядзець на гэтыя гісторыі разам, бачная цікавая заканамернасць. Пакуль чалавек карысны як медыйны доказ заняпаду захаду, ён робіцца героем эфіру, атрымлівае інтэрв'ю і ўвагу дзяржаўных журналістаў. Але калі інфармацыйная каштоўнасць знікае, прапаганда іх забывае. Хтосьці, як Томаш Шмыт, убудоўваецца ў дзяржаўную сістэму. Хтосьці, як Эван Ньюман, вяртаецца дадому пры першай магчымасці. А хтосьці, як Эміль Чэчка, загадкава памірае. Руслан Ігнатовіч, Белсат. У Беларусі ўлады любяць гаварыць пра бяспеку, але часам пагроза для беларуса чакае не на мяжы, дзе правяраюць дэвайсы, і не ў экстрэмісцкім інтэрнэце. На гэтым тыдні вялікі розгалас выклікала гісторыя дзяўчыны, якая пацярпела пасля нападу бяздомных сабак. Выпадак ізноў узняў пытанне, пра якое ўлады і грамадства спрачаюцца ўжо шмат гадоў. Адкуль бяруцца тысячы бяздомных жывёл і чаму праблему дагэтуль не ўдаецца вырашыць? Пра гэта ў матэрыяле Марыі Сысой. 8 траўня побач з гомельскім мікрараёнам Шведская горка на 11гадовую Ліду напалі 2 бадзяжныя сабакі. І толькі днямі дзяўчынку выпісалі з лякарні. Ейная маці паказала медыям фота. Сляды укусаў на спіне, нагах і патыліцы. Шнараў няма хіба толькі на твары дзяўчынкі. Дзіця цяпер саромецца носіць летнюю вопратку. Вот такие здоровые собаки. Это страшно, это очень страшно. Я даже не могу представить, что чувствовала моя дочь. У 2024 годзе ў Гомлі былі 154 выпадкі укусаў бездаглядных сабакаў, паводле мясцовага цэнтру гігіены. Але менавіта на гісторыю Ліды улады і дзяржаўныя медыі адрэагавалі асабліва жорстка. Хутка з'явіліся навіны пра яшчэ 2 напады сабакаў у тым жа мікрараёне, што, праўда, без дэталяў. Публічна агучваюць толькі адну з прычынаў з'яўлення зграяў бадзяжных сабакаў. Іх выкідаюць на вуліцу людзі. А ў якасці развязання праблемы жорсткія захады для адлову бадзяжных жывёлінаў будуць прынятыя ў сувязі з сітуацыяй, што склалася ў горадзе. Бяспека і камфорт у горадзе залежаць не толькі ад працы камунальных службаў, але і ад свядомасці гараджанаў.
За адлоў і ўтрыманне вулічных жывёлінаў у Гомлі адказвае прадпрыемства «Спецкамунтранс». З кантэнту дзяржаўных СМІ можна было б зрабіць выснову, што гэта паўнавартасны прытулак. Аўтары аднаго сюжэту нават згадваюць, што летась прынялі закон аб адказным абыходжанні жывёлаю. Паводле нормы за гібель жывёліны праз жорсткае абыходжанне прапісаная адказнасць ажно да арышту. Эвтаназия сейчас не производится, производится только в исключительных случаях. Для этого нужно, чтобы была соответствующая справка ветеринарного врача о том, чтобы прекратить страдания животного. В остальных случаях эвтаназия не применяется. Животное содержится на участке до появления нового владельца. Служба адмаўляе факт усыплення сабакаў, але названыя функцыянерамі лічбы проста не супадаюць. Паводле сюжэту ОНТ толькі ў Гомлі штогод адлоўліваюць да 1000 сабакаў. А газета «Гомельскія ведомасці» расказвае, што «Спецкамунтранс» мае 46 вальераў, дзе ў сярэдзіне траўня быў 71 сабака. Пры гэтым за год удалося знайсці гаспадароў 124 жывёлінам. Куды дзеліся астатнія, ніхто не агучвае і не запытвае. Апроч зооактывістаў. Наша акция, Руслан Викторович, направлена на спасение животных города Гомеля и Гомельской области, которые сейчас жестоко убиваются. Причем убиваются страшным ядом дитилин, который наносит им неимоверные страдания и мучения. Долгие животное умирает на протяжении 15, 20, 30, 40 минут, пока действует этот яд. Актывісты паведамляюць пра перапоўнены пункт утрымання, масавы адлоў і знішчэнне здаровых сабакаў, у тым ліку хатніх. Публікуюць відэадоказы, ідуць да чыноўнікаў. Актыўнасць, якую газета «Гомельская праўда» абазвала экстрэмісцкімі песнямі дзеля расхіствання сітуацыі, чым абурыла сотні беларусаў у соцсетках. Экс-старшыня партыі «Зялёная» Зміцер Кучук думае, што сітуацыя з бяздомнымі сабакамі пагаршаецца. Праз тое, што пасля 2020-го ёю збольшага займаюцца толькі ўлады. Были службы ЖКХ, это государственные службы, которые занимались как раз-таки бездомными животными. И были гражданские активисты, волонтеры, такие активные люди, которые создавали центры для бездомных животных, ухаживали за ними. Ну и после 2020 года, после этих событий, вот этот сегмент как раз-таки, на мой взгляд, просел, либо вообще уничтожен. І сапраўды, рэжым тотальна зачышчае трэці сектар з 2021 года. Ужо мінус 2033 некамерцыйныя арганізацыі. Іх зліквідавалі ці схілілі да самаліквідацыі. Сярод іх, прынамсі, 16 аб'яднанняў для абароны жывёлы. Ввели налог на животных. И этот налог должен целенаправленно использоваться для поддержки животных, для их отлова, для создания центров, для кормления этих животных, для стерилизации. Но я думаю, что ЖКХ этим злоупотребляет, этим фондом на местном уровне. И, соответственно, деньги тратятся, может быть, не целенаправленно на эту проблему. Они как раз-таки занимаются усыплением, для того, чтобы снять проблему. Магчыма, такія захады знізяць колькасць нападаў беспрытульных сабакаў, але якім коштам? Мозырский райисполком отправил отлов убить животное, которое мы, волонтеры, собирали деньги. Тым часам у суседняй Польшчы папуляцыю кантралююць не праз знішчэнне жывёлаў, а дзякуючы сістэме адлову, утрымання ў прытулках, стэрылізацыі і пошуку новых гаспадароў. У 2024 годзе ў 230 польскіх прытулках было каля 75 000 сабакаў. Пры гэтым недзяржаўныя арганізацыі кантралююць сітуацыю і ўплываюць на яе. Ну а беларусам улады раяць хіба што не падкормліваць дваравых сабакаў, ды навучыцца бяспечным паводзінам, калі раптам сустрэнуць зграю. Марэсы Сойбелсад. Пакуль Беларусь усё глыбей уцягваецца ў расійскую арбіту, у Арменіі сёння спрабуюць адказаць на супрацьлеглае пытанне. Ці магчыма выйсці з гэтай арбіты расійскай без вайны і катастрофы для краіны? На парламенцкіх выбарах фактычна вырашаецца не толькі лёс Ніколы Пашыняна, але і геапалітычны курс Арменіі на наступныя гады. Пра тое, як праходзіць галасаванне, якія настроі пануюць у Ереване, неўзабаве распавядзе наш карэспандэнт Марк Падбярэзін, Дмітрый Андрыянаў. А пакуль нагадаем спадарству пра саму падзею.
Сёння ў Арменіі прайшлі парламенцкія выбары, якія многія ўжо назвалі галоўным геапалітычным галасаваннем на постсавецкай прасторы пасля Малдовы і Грузіі. Прэм'ер-міністр Нікола Пашынян і ягоная партыя выступаюць за далейшае збліжэнне з еўразвязамі, нават не выключаюць выхаду краіны з АДКБ. Іхнымі галоўнымі супернікамі сталі адразу некалькі палітычных сілаў, якіх у Еўраване адкрыта называюць прарасейскімі. Асаблівую ўвагу прыцягнуў расійскі мільярдэр Самвел Карапетян, якога частка экспертаў лічыць галоўным стаўленнікам Масквы на гэтых выбарах. На гэтым фоне ўлады нават пагражалі вайсковымі зборамі грамадзянам Арменіі, якія прыляцяць галасаваць з Расіяй. Вынікі гэтых выбараў могуць вызначаць не толькі адносіны Арменіі з Масквой і Брусэлем, але і перспектывы мірнай дамовы з Азербайджанам. Дмитрий Андриянов, журналист редакции «Вот так», находится с нами на видеосувязи из Еревана. Дмитрий, слышно нас? Приветствуем тебя. Я вас слышу хорошо, коллега. Добрый вечер. Ну, сразу, наверное, перейду к делу. Давай. Очень крепко держит Армению эта самая российская орбита. Вот только что поступили данные экзит-полов. Я сейчас пройдусь по цифрам. Как раз вот первые пятерка призеров, если можно так назвать. Гражданский договор Никола Пашиняна, да, это, можно сказать, даже почти провальный для него результат. 32%, но, тем не менее, гражданский договор держит первое место. На втором месте, да, сильная Армения, уже Хайестан, Самвела Карапетяна. Эта партия набрала по результатам, еще раз я напомню, экзит-полов, да, это еще не предварительные данные избирательных комиссий. Эти данные будут уже названы завтра, когда будут подсчитаны все бюллетени. Так вот, у Самвела Карапетяна, напомню, 29. С большим отрывом уже от них вниз блок Армения. Так, Роберта Кочаряна 13%. Процветающая Армения Гаги Кацарукяна 6,1%. И Крылья единства, это новая партия, и также пророссийского толка Армана Татаяна 5,8%. Да, казалось бы, гражданский договор одерживает победу. Опять же, еще раз напомню, это результаты экзит-полов. Они могут сильно отличаться от того, что мы увидим завтра. Так вот, все-таки в совокупности 4 партии, которые занимают второе, третье, четвертое и пятое места, это партии, можно сказать, практически единого, и да, с оговоркой про российского блока. И если они объединят свои усилия, то у них уже получится большинство, и уже они, этот самый блок, будет формировать армянское правительство и армянский парламент следующего созыва. Да, для партии «Гражданский договор» это не очень хороший результат. Я еще вот здесь отмечу, что была довольно высокая явка, несмотря на то, что прогнозы были нехорошие, максимум давали всевозможные социологические службы. 30%, что армяне сильно разочарованы в нынешнем правительстве. Никол Пашинян не оправдал многих надежд, да, прежде всего на какие-то экономические преобразования. И 8 лет его партия, и он сам находится у руководства Армянской республики, и, соответственно, уже у людей накопилось какое-то раздражение. Тем не менее, остальные партии тоже по отдельности не пользовались большой популярности, потому что, скажем, партия Роберта Кочаряна ассоциируется с бывшей властью, которая ушла в результате бархатной революции 2018 года. То есть там тоже были неоправданные надежды. Опять же, партия пропагандирует довольно жесткие отношения с соседями, да, прежде всего с Азербайджаном. Это тоже в 2026 году не находит такого горячего отклика у армянских избирателей. Дмитрий, можно вопрос? Да. Дмитрий, можно вопрос? Да, слушаю, по самому процессу голосования, да, были там в течение дня разные заявления и оппозиционных политиков, и официальных действующих, так обвиняли один одного в подтасовке, в выносе там, и так далее.
Плюс мы помним все про эти опасения, что Россия будет как-то вмешиваться, отправить там 100 тысяч армян из России, так, с российскими паспортами, чтобы они голосовали за пророссийские. Это как-то повлияло на вот эти результаты, которые ты озвучиваешь? Трудно сказать, повлияло или нет. Это уже, скорее всего, разберутся какие-то эксперты, политологи, социологи. Ну, я по этому поводу могу сказать следующее. Скажем, если, наверное, уместно здесь сравнение с российскими выборами, какие там происходят нарушения, или с выборами в Беларуси, какие там были нарушения. Вбросы, карусели, приписки, подтасовки, переписывание итоговых протоколов. В Армении, в общем-то, сколько мы ни говорили, ни с избирателями, практически, можно сказать, 100% утверждают, что у нас в Армении посчитают честно. Даже с политиками и оппозиционными они тоже отмечают, что да, у нас в Армении посчитают честно. Вот сегодня на одном из избирательных участков наблюдатель, вернее, доверенное лицо от партии УЖЭК Хайастан «Сильная Армения», он сказал, что я, значит, буду так наблюдать, что на моем участке фальсификаций точно никаких не будет. Армянский избиратель, да, довольно свято верит, что его не обманут при подсчете. Но в процессе самой избирательной кампании, собственно, стороны использовали, ну, наверное, какие-то негодные методы ведения вот этой политической борьбы, дебатов. Ну, здесь нужно сразу отметить, очень мощная кампания по очернению премьер-министра Никола Пашиняна. То есть были, собственно, такие дикие небылицы, которые, ну, легко проверяются, ну и даже на слух они воспринимаются как небылицы, но тем не менее они очень широко распространялись, в том числе федеральными российскими каналами, которые широко вещают в Армении. Дальше, ну, сам Никола Пашинян тоже, отмечу, давал поводы, он человек импульсивный, он ссорился со своими избирателями, кто-то утверждал, что это каким-то образом добавит ему голосов. Что касается подвоза избирателей из России, которые должны уже, соответственно, проголосовать там, ну, прежде всего за партию УЖЭК Хайастан «Сильная Армения» Самвела Карапетяна, я подежурил в аэропорту, ну вот такого прибытия организованных групп избирателей из России не наблюдалось. Люди были, да, кто-то прилетал за свой счет, кто-то воспользовался услугами фонда Евразия, это пророссийский фонд, который вот как раз проводит прокремлевскую политику в странах бывшего СНГ. И вот есть эмиссар этого фонда Евразия в Армении, некто Мика Бадалян. Вот он объявил о том, что он бесплатно отправляет армян, и говорил, что он уже 1000 отправил, и отправил еще 1000, но вот в конечном итоге его объявили в мошенничестве. Да, я закончу мысль. Объявили в мошенничестве, и люди говорили, а где же, вы же обещали нас отправить в Армению. Вот. Они говорят, ну, мы не смогли, у нас, в общем-то, закончились деньги. В общем, примерно вот таким вот образом они даже доставили избирателей к армянским урнам. Дмитрий, огромное спасибо тебе за это включение. Все рассказал. Сейчас нам только будет необходимо это все в студии переварить, эту всю информацию. Так кто в итоге победил в Армении? Спасибо тебе огромное. Дмитрий Адрианов, журналист «Вот так», был с нами на видеосвязи с Еревана, где только что закончились парламентские выборы, и мы почули первые вынікі экзит-полов, то бок это неофициальные вынікі, и поводле их коллективная оппозиция, коли все так звучит, партии оппозиционные до Пашиняна, ці пророссийский курс, які нібито представляют, так это делится, набирают каля 53% голосов, это поводле экзит-полов, а Пашинян, действенный кіраўнік премьер, так, меньше за 33%. Ну и что это значит для Армении, для ее европейских перспективаў и в целом для региона, мы запытаемся у нашего гостя у студии, Гарутьян Васканян, политолог и журналист, наш коллега, вот так, а так само з армянской редакции. Витаем вас. Витаю. Кто победил? Что произошло? Что значит это, что 53% вот набирают эти оппозиционные партии? Перспективы европейские Армении ставятся на паузу? Думаю, так, победил разум. Победил прагматизм.
И попытка властей Армении создавать искусственные рамки, а именно про европейский выбор, про отчуждение Армении и армян от России и тех структур, где Армения является неотъемлемой частью. Эти пропагандистские нарративы не прошли. Люди не хотят выбирать между Россией и Европой. Естественно, Европа всегда привлекательна. Естественно, Европа – это путь в плане институциональной интеграции, которая является безальтернативной для Армении, в плане интеграции в институциональном плане. Но перспектива членства Армении в ЕС кажется абсурдным и для обычных армян тоже. И этот трюк власти просто не прошел. И они, большинство людей, выбрали именно то, что реально на земле, то, что реально и от чего зависит Армения в экономическом плане, в политическом плане и в плане безопасности, потому что больше всего армян не интересует европейский курс или европейская интеграция, а насущные социально-экономические вопросы. Раз. И во-вторых, вопросы безопасности. Потому что это больше всего интересует, потому что в рамках этой реальности... Что безопасность для Армении это не что? заключен мирный договор с Азербайджаном. Азербайджан со временем увеличивает дозу давления на Армению, поменять то, все, конституцию, потом адаптировать это, потом нарратив о возвращении так называемых 300 тысяч азербайджанцев, которые когда-то якобы жили на этой территории. То есть... Естественно, жили определенное количество людей, но не настолько. И вот это создает ту почву, которая просто неприемлема для армян. Ну, это ж проигрыш не только, вот вы говорите, что власти, да, не купились большинство армян на эту пропаганду властей, но это также и Европа, и Евросоюз, и высокие политики, и форум, саммит был в Армении, приезжали с личной поддержкой высокопоставленные чиновники, политики, руководители европейских стран. Кая Каллас обещала фермерам армянским, что компенсирует Европа им все непроданные овощи и фрукты в Россию. Мы знаем, что несколько недель, 2 недели перед выборами Россия специально запретила импорт армянских, армянских овощей и фруктов. Это также поражение и Европы в этом регионе. И вот что сейчас будет с европейской перспективой Армении? Нет, я не думаю, что это поражение Европы, абсолютно. Армения и дальше при формировании другого правительства будет продолжать, естественно, двигаться в направлении и Европы тоже. И Европы тоже. То есть, говорю, европейская интеграция в плане институциональном, политическом, цивилизационном, образовательном – это безальтернативная перспектива. То есть Армения никак не сможет отказываться от этого. Это даже если оппозиционные силы Каратипяна придут к власти? Да, естественно, потому что они же не афишируют тот подход, что абсолютно они будут инкорпорированы с Россией и полностью станут Потому что среди армян это не доминирует идея тесного союза, сотрудничества, дружбы с Россией? Нет даже социологических опросов и каких-то исследований по этому поводу. Это больше, скажу... Это парадокс. Вымышленные журналистские нарративы, нежели реальность. Так хотят увидеть. Это не до конца пророссийские силы, так как их называют. Не обязательно. Нет. Они проармянские, скажем так. Они будут придерживаться сбалансированной политики. И Самвел Карапетян, и, в принципе, Роберт Кочарян, у них и связи с Европой, и с США, с Западом, и, естественно, с Россией. То есть сценарий, по которому, в принципе, хотели направить Армению, я назову это сценарий украинизации внешней и внутренней политики, это не произошло в Армении. Почему? Потому что люди видят пример Украины и не хотят, чтобы там тоже так было. Зачем конфликтовать, если можно найти общий язык и попытаться сбалансировать, особенно сейчас, когда мир терпит такой серьезный переходной период, интеррегнум.
между властью, между переходным таким мировым порядком. Если позиционировать себя в одном лагере, потом может эта ставка не быть удачной, и из-за этого могут быть серьезные последствия. Немножко так напоминает политический выбор Грузии. Сравнимы? Не совсем. Там у Грузии другой опыт. Там, там олигарх с российским капиталом. Да, но там больше 10 лет шла страна именно по направлению европейской интеграции и членства в Европейский Союз, но результатов они долгое время не видели. То есть были реформы, были стандартизации экономические, политические, социальные. В Армении? В Армении у нас довольно систематично и последовательно происходят эти изменения, но без четко формулированной политики именно в сторону членства Европейского Союза, потому что и власти Армении понимают, что это нереально. Если даже реально, это требует долгого времени. А Россия еще говорит, если вы хотите туда, тогда скажите дедлайн, когда вы хотите выходить из российских так называемых структур, где лидирующим элементом является Россия. После этого двигайтесь куда хотите. Посмотрим, как будут развиваться события и как сегодня вечером в Ереване будут развиваться события. Обязательно будем за этим следить. И завтра, думаю, так само мои коллеги из подарства будут про это поведомлять. Как бачим, Армении перемогла не пророссийская сила, не проевропейская, а прагматизм. Докладно. Дякую вялікі за размову. Гарыцюн Васканян, палітолог і журналіст «Атака» армянскай рэдакцыі, быў з намі у студыі. І на гэтым мы завяршаем эфір. Дзякуем усім за увагу, вашыя лайкі і каментары. З вамі ў гэты нядзельны вечар быў Алесь Залеўскі. Зычу удалога пачатку тыдня і беражыце сябе. Пакуль.